Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю у нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Арцём Пінчук. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме: Узгадаем урачыстасці, што прайшлі ў сталіцы да 9 мая. Разгледзім рарытэты, што прадставіў музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны да Дня Перамогі. Далучымся да стварэння аўдыятвораў літаратурна-мастацкага праекта «Чытанка». Агучым палітру мерапрыемстваў, што пройдуць у музеі гісторыі горада Мінска падчас Ночы музеяў. Завітаем на канцэрт, прысвечаны векавому юбілею дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1 імя Ларысы Александроўскай горада Мінска. Убачым хрэстаматыйную гісторыю Івана Мележа «Людзі на балоце» на сцэне Тэатра юнага гледача. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачынаем праграму са святочным настроем. Сёння адзначаецца дзень дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Кожны сімвал — гэта адлюстраванне душы народа, яго шляху, унутранай сілы і імкнення да будучыні. Гэта жывая формула нацыянальнай самасвядомасці, годнасці і незалежнасці. Напярэдадні свята ў кінатэатрах краіны адбылася прэм'ера фільма «Дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Карціна рэжысёра Ксеніі Стрэльчанка расказвае пра стварэнне, гісторыю і сімвалічнае значэнне галоўнага музычнага сімвала нашай краіны. Хотелось, чтобы именно этот фильм, он был больше ориентирован как раз-таки на детскую аудиторию, поэтому мы немножко поменяли подход. Мы превратили что-то сложное, что-то документальное, что-то такое, что обычно рассказывается очень сложными словами, в сказку. Сімвал мужнасці, адзінства і самаахвярнасці тых, хто змагаўся за свабоду і незалежнасць радзімы. Учора па ўсёй краіне адзначылі Дзень Перамогі. Гэта свята, у якім перапляліся горыч слёз і страт, радасць сустрэчы і дасягненняў, а таксама глыбокая падзяка нашым дарагім ветэранам за іх перамогу ў Вялікай Айчыннай вайне. Да 9 мая па краіне прайшлі ўрачыстыя мітынгі, акцыі памяці, урокі мужнасці, выставы, спектаклі, канцэрты. Тэматычныя мерапрыемствы аб'ядналі розныя пакаленні ў агульным імкненні захаваць гістарычную праўду і аддаць даніну павагі героям, якія падарылі мірнае неба. Так, у Палацы Рэспублікі да 81 гадавіны Перамогі адбыўся ўрачысты сход і канцэрт майстроў мастацтваў «Подзвіг бацькоў, гонар нашчадкаў». Са сцэны прагучалі песні вайны, песні памяці і песні перамогі. 9 мая — гэта не толькі ўрачыстыя мерапрыемствы. Гэта гісторыі, якія жывуць у сем'ях, у старых фатаграфіях, у лістах, ва ўспамінах, перададзеных ад сэрца да сэрца. У іх не толькі боль страт, але і сіла кахання, якая дапамагла прайсці ўсе выпрабаванні. Сёння мы прапануем вам узгадаць менавіта такія асабістыя, шчырыя і сапраўдныя гісторыі. Для меня 9 мая – это, конечно, мой дедушка, который ветеран войны, и бабушка была ветеран войны. Но так как я назван в честь дедушки, Иван Петрович Быханов, он своей жизнью как-то показывал мне, что для него ценно. Я полностью с этим согласен. И уже в последний его год, я тогда не знал, конечно, что это последний, я как-то про него немножко забыли, как про ветерана. И уже ему 90 лет было. И я позвонил в администрацию и спросил: «Скажите, пожалуйста, а если я со своим дедушкой приду на площадь Победы 9 мая, меня пустят?» Ну, там как-то засуетились. Нам сказали прийти к Дворцу Республики. Там уже колонна стояла. И вот я его привожу. Он разговаривать уже не мог из-за инсульта. Он опирается на мою руку. Идем. И я увидел, как много людей нас фотографировало. Я потом в разных газетах видел. Он отказался ехать в колонне, в этих уазиках. Он попросил сразу к памятнику его отвезти. Нас отвезли туда, и мы там сидели, ждали, когда все придут. И когда все пришли, и мимо него пошли знамена фронтов, у него такая скупая, очень, очень скупая такая слеза прошла. Вот. И он как-то внутренне успокоился. Там была суета, фотографировались, там все ходили. И как-то раз, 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 и мы остались с ним посреди этой площади. Я потом попросил работника ГАИ перекрыть дорогу, чтобы я его просто через дорогу перевел, и там в такси. Но работник ГАИ как-то что-то в рацию сказал. Тут же подъехала шикарная машина. Офицер в белом вышел, открыл дверь, посадил дедушку, значит, меня, спросил, куда нам. Он подвез, отдал честь, все. И мы с дедушкой приехали. И, естественно, вечером сели за стол. И вот эта фронтовая рюмка мне больше всего запомнилась. Он налил себе немножко. И вот как исповедь у людей. Вот у него вот такое какое-то было состояние. До следующего Дня Победы он не дожил, но тогда я увидел, что это было для него очень важно. Вот что для меня такое 9 мая. Захаваем гісторыю разам. Серыю выстаў прысвяцілі Дню Перамогі ў Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Экспазіцыя «Час перамогі» дэманструе унікальную калекцыю гадзіннікаў, што належалі удзельнікам трагічных падзей сярэдзіны ХХ стагоддзя. Гэта сумесны выставачны праект з музеем гадзіннікавай справы Беларусі. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 70 мадэляў. Можно увидеть часы как до военного периода, так уже и послевоенного. Например, можно увидеть часы, выпускаемые на Первом государственном часовом заводе имени Кирова «Победа». Они выпускались с 1946 по 61 года. Это были самые массовые народные часы. Намаляваць сябра па акопе як адзіны спосаб перадаць у лісце блізкім вобраз дарагога чалавека. Трапіць у кадр фотакарэспандэнта на той час было раскошай. Партрэты баявых таварышаў і параненыя вайной пейзажы аўтарства прафесійных і самадзейных мастакоў прадставілі ў экспазіцыі «У баі і на прывале». У шэраг непрафесіяналаў трапіў падпольшчык Аляксандр Марчук, які на пачатак вайны толькі скончыў школу. И вместе со своей семьей, с отцом Василием Марчуком, они участвовали в подпольной борьбе. Потом он стал партизаном одного из отрядов партизанских. Потом уже ушел на фронт. И не стал художником как бы профессиональным. Он закончил после Великой Отечественной войны политехнический институт, но работал инженером-строителем. Да Дня Перамогі аднавілі ў музеі экспазіцыю «Рарытэты музея». Гэтым разам увазе наведвальнікаў прадставілі камсамольскі білет танкіста Рыгора Сыркова. Он прошел несколько концлагерей, и все это время с 1941 года по 1945 год держал комсомольский билет при себе. Это был огромный риск для него самого и его окружения. Праграма «Спяваем пра вялікую перамогу, пра мір і каханне» гучала на гэтым культурным тыдні на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Там адбыўся канцэрт Дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам галоўнага дырыжора, народнага артыста Беларусі Аляксандра Анісімова з удзелам саліста Маскоўскага тэатра новай оперы Ільі Кузьміна. У кожнай сям'і ёсць свая памяць пра вайну. Яна можа гучаць па-рознаму: у апавяданнях бабуль і дзядуляў, у рэчах, што беражліва захоўваюцца, ў імёнах, якія ніколі не забываюцца. Гэтыя гісторыі складаюцца ў агульнае пачуццё падзякі і цішыні. Сёння менавіта такія ўспаміны. Однажды помню, когда, ну, сколько было лет, наверное, после армии, лет 20 с чем-то, и я в баньке сидел со своим дядей Сашей. Он любитель бани, страшный любитель бани. Вот. Фронтовик, который войну прошел, был ранен, причем его рассказ, он такой немногословный был. А вот почему-то любил со мной поразговаривать. И он однажды только рассказал про себя такое, что вот я написал рассказ в газету. Это было около Варшавы, когда в разведке, он в разведке был на передовой. Зима, февраль, на снега, 44-й, кажется, год. Вот, и их в разведку послали 3 человека, командир и 2 бойца, потому что вот ожидается наступление, контрнаступление, и нужен срочно язык. Они к окопам приползли по снегу, а там никого. А слышит в блиндаже губные гармошечки, и дым идет, значит, с трубы. Дядька говорит: давай пару лимонок. Ну, давай. И они туда 2 лимонки. И что есть прыти, а как ты по снегу убежишь? И тут взвились эти световые ракеты. Ночью как днем стало. И немцы со всех видов оружия, ну, естественно, там, я представляю, кто там находился в блиндаже, генералитет, наверное, вот. И со всех видов оружия. И командира ранило в плечо, а дядьку крупнокалиберная пуля бедро пробила. И он, тем не менее, еще командира на плечи, крепкий был мужик, но молодой, сколько, 25 лет. Вот, и он вытянул командира уже к лесу, а там свои подбежали, все. И ему хотели Героя Советского Союза дать. Ну, а штабисты говорят: «Слушай, ты еще молодой, тебе красной звезды хватит». Его в госпиталь. И вот эти вот рассказы, я по этим рассказам, не то что фильмы, потому что фильмы – это одно, а когда рассказывает человек, который там был, когда мимика, мимикрия, когда глаза не врут, а все это, конечно, тяжело. На гэтым тыдні ў краіне адзначылі адразу два прафесійныя святы: Дзень друку і Дзень радыё, тэлебачання і сувязі. Гэта святы тых, хто кожны дзень працуе са словам, гукам і вобразам, стварае інфармацыйную прастору і звязвае людзей, гарады і пакаленні. Белтэлерадыёкампанія — гэта 5 радыёстанцый і 9 тэлевізійных каналаў. І ў кожнага з іх эксклюзіўны кантэнт. Сярод іх і Беларусь-3. Творчая каманда тэлеканала штодня працуе дзеля таго, каб першымі дзяліцца найважнейшымі культурнымі падзеямі з вамі, нашыя паважаныя тэлегледачы. Часам дастаткова проста спыніцца і ўслухацца ў слова, ў голас, у сэнс, які раскрываецца не адразу. Новы літаратурна-мастацкі праект «Чытанка» на канале «Культура» Беларускага радыё прапануе менавіта такі вопыт. Уважлівы, амаль асабістую размову з кнігай. Гэта магчымасць па-новаму адкрыць знаёмыя тэксты ці ўпершыню пачуць тыя, што раней заставаліся ў баку. І, магчыма, знайсці ў іх нешта сваё. Убачыла, як ствараецца магія жывога слова, наша карэспандэнт Алеся Давідович. Праект працягвае традыцыі літаратурна-мастацкага вяшчання, дзе галоўным застаецца жывое слова. Гэта дазваляе слухачу не проста пачуць тэкст, а адчуць яго глыбіню праз прафесійную інтэрпрэтацыю, голас і эмоцыі. У «Чытанцы» прымаюць удзел вядучыя акцёры тэатраў, а таксама дыктары Беларускага радыё, якія ператвараюць кожнае чытанне ў паўнавартасную драматургічную пастаноўку. На хвалях канала «Культура» заўсёды можна было пачуць чытанне кніг айчынных і замежных аўтараў нават у прамым эфіры. А зараз вялікая каманда, якая складаецца з рэжысёра, гукарэжысёраў, акцёраў, пісьменнікаў, запісвае ў студыі новыя кнігі для «Чытанкі». На гэты раз радыё знаёміць з творчасцю маладых беларускіх пісьменнікаў. Па-першае, будзе цікава беларускаму слухачу, дзесьці ён пазнае сябе, дзесьці ён пазнае нейкія свае родныя мясціны. Ну і будзе цікава і замежнаму слухачу, якога ў нас таксама шмат. Ну а замежны ўжо слухач будзе пазнаваць праз гэтыя творы нашу краіну. Таму праект «Чытанка» я аднашу да такога вялікага глобальнага нацыянальнага праекту, які нясе ў сабе менавіта код нацыянальнай культуры. Першую праекце «Чытанка» можна было пачуць кнігу «Незвычайныя прыгоды Гавара і Кундоса». Гэта прыгодніцкая гісторыя пра падлеткаў брэсцкай пісьменніцы Наталі Андрасюк. И мне захотелось написать что-нибудь волшебное. И сразу родилась вселенная. Я назвала ее Сидус. В переводе с латинского это обозначает звезда, созвездие. Я населила эту вселенную разными волшебными существами. Затем я придумала главных героев. Это два друга, Гавр и Кундос. Они разные по характеру, и мне вот хотелось показать их разность. У запісе дзіцячай казкі прынялі ўдзел акцёры рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі Наталя Саламаха і Павел Зароўскі. У абодвух ужо ёсць радыйны вопыт. Наталя прымала ўдзел у стварэнні радыёспектакля «Лятучы галандзец» па творы Уладзіміра Караткевіча, а Павел чытаў у прамым эфіры на радыё «Культура» ў праграме «Літаратурная анталогія» творы Александра Пушкіна і Джека Лондона. Зараз акцёр агучыў галоўных герояў Гавара і Кундоса. Конечно, мы понимали, что Гавр и Кундос — это совершенно разных два персонажа, которые должны говорить разными голосами. В принципе, мне это было легко перейти в низкий голос, в высокий, но, наверное, это удалось, да, сделать, передать разные характеры, разные реакции, отношения к обстоятельствам, которые их окружают. Работать было увлекательно, потому что я очень люблю записывать книги, а особенно приятно, когда книга, которая тебе понравилась, ты можешь оживить этих персонажей именно твоим голосом. Это такая большая честь. Наступны твор, які пачуюць аматары чытанкі, «Стамбульскі вецер» пісьменніцы Алесі Кузняцовай. На радыёхвалі кніга загучыць галасамі акцёра РТБД Александра Ніканенкі і Лікі Пташук, рэжысёра праекта, дачкі вядомага кінарэжысёра Михаила Птушука. Вообще задача режиссера на этом проекте — специфическими методами именно радио, шумами, звуками, музыкой сделать картину, которая обогатит нашего слушателя, его представление о той новой литературе, которую мы озвучиваем. Последнее время я почти не виделся со старым другом и не хотел терять то, что нас связывало столько лет. А дружба, как и любые отношения, требует подпитки встречами, созвонами и общением. Работать на сцене – это значит иметь много средств для передачи информации. Костюмы, танцы, свет, музыка, мимика. А здесь на радио информацию, смысл можно передать только голосом. А это совершенно другой подход к работе. И вот это для меня это новый опыт, который поначалу был сложноват, непонятен, но через пару записей, мне кажется, я понял его. Далей у праекце «Чытанка» слухачоў чакаюць новыя творы, напрыклад, раман Вікторыі Кляўко «Вырай», фэнтэзі Маргарыты Латашкевіч «Век людзей», раман Ганны Чыж-Літаш «Дары Бога». На гэтым культурным тыдні ўбачылі, як ствараецца магія жывога слова, Алеся Давідовіч і Віталь Фокін. Ёсць памяць, якая не мае патрэбы ў датах. Яна жыве цішэй, глыбей. Як кадры старога фільма, крыху выцвелыя, але бясконца дарагія. Сямейныя гісторыі пра вайну — гэта памяць, якую не перапісаць і пра якую не забыцца. Мы прапануем услухацца ў гэтыя галасы, ціхія, але вельмі моцныя. Это боль и память. Почему? Дело в том, что так получилось, что я никогда не знал своего деда. Отец мой никогда не знал своего отца, потому что он погиб накануне рождения моего отца. Я никогда не знал тетю свою, которая умерла в концлагере и тоже не увидела своего брата, моего отца. Для меня это боль и память о тех моих родственников, которые принимали участие. Двоюродные, троюродные, бабушки, дедушки. Ну и, конечно же, это память, которую хочу передать своим детям. Потому что каждый год, 9 мая, мы обязательно вешиваем наш белорусский флаг. Мы смотрим шествие, либо парад, либо участвуем в шествии «Беларусь помнит». Обязательно идем семьей, одеваем пилотки со звездочкой, покупаем цветы и возле монумента возлагаем цветы. Мы можем не участвовать в общем шествии, но мы говорим, куда мы едем на этот раз. Мы едем в Хатынь, мы едем в Курган Славы, мы едем в Тростенец, мы едем на площадь Победы. И мой ребенок говорит, в этом году я буду возлагать возле Севастополя. Другой год он говорит, я буду возлагать возле Брестской крепости. И это у нас стало уже такой хорошей традицией. 9 мая обязательно выходить, чтить память, говорить об этом. Поэтому для меня 9 мая вот боль, память, радость и благодарность за то, что я живу. Ёсць ноч, у якую час нібы мяняе свой ход. Музейныя залы напаўняюцца мяккім святлом, цішыня становіцца часткай экспазіцыі, а мінулае амаль асязальным. Ужо на наступным тыдні ва ўсім свеце пройдзе традыцыйная міжнародная акцыя «Ноч музеяў». 16 мая звыклая прастора ператворыцца ў жывы дыялог паміж эпохамі, прадметамі і людзьмі. Пра тое, чым сёлета будзе здзіўляць жыхароў і гасцей сталіцы Ноч музеяў у музеі гісторыі горада Мінска, даведалася наша калега Ганна Пантелеева. Галина Петровна, здравствуйте. Есть проекты, которые стали уже традиционными? В рамках Ночи музея? За последние даже 5 лет, да, вот мы проводим такие большие квесты. Они соединяют наши ведущие галереи, то есть вот галерею Михаила Савицкого, конечно же, вот ратушу, археологический музей. И это дает возможность посетителям, ну, в такой очень легкой, ну, занимательной форме, формы игры, проявить и свои знания, и, конечно же, познакомиться с экспозициями. 65 лет назад состоялся первый полет человека в космос, и учитывая то, что в структуре музея мастерская одного из самых космических скульпторов Ивана Миско, наверняка музей не остался вдалеке от этой темы. У нас проходит выставка, ну, замечательного художника, очень известного художника. Он еще и ученик Михаила Савицкого, это Виктор Владимирович Ольшевский. И вот его выставка «Земля. Космический ковчег». Работы посвящены разным мирам, цивилизациям. Такое космическое пространство, в котором будут подготовлены и, ну, не только вопросы, на которые мы должны ответить, но и будут герои, и звездочеты, и герои мифов. И, конечно же, будет сам мастер, потому что, ну, без него это невозможно. И вот подарком как бы, ну, для тех, кто пройдет успешно квест, будет портрет, который художник сделает вот во время самого мероприятия. Да, самого мероприятия. И в этом году партнером нашего музея выступил Минский планетарий. Мы с балкона ратуши предоставим такую возможность в телескоп посмотреть на звездное ночное небо Минска. Археологический музей, он также вот участвует в этом квесте. И предметы, которые связаны вот с этой темой, они тоже там присутствуют, и их нужно будет найти и разгадать. Еще одна тема, которая в этом году актуальна, это 40-летие Чернобыльской аварии. Безусловно, галерею Михаила Савицкого невозможно представить без этой темы. И вместе с Центром исследований белорусской культуры и литературы Национальной академии наук мы подготовили выставку. Она представляет вот те предметы быта, которые спасали наши ученые и которые вывозили из Чернобыльской зоны. И эту выставку мы также включаем вот в большой квест. Тема, которая витает в воздухе в этом году, это год белорусской женщины. Конечно же, произведения женщин творцов будут присутствовать. Да, вы знаете, как раз для отражения этой темы очень подходит, да, то есть наша галерея Леонида Дмитриевича Щемилева, потому что, ну, женщина — это у него муза, она присутствует во многих его произведениях. И галерея Щемилева женской тематике посвящает часть своей программы и мемориальный музей «Мастерская Азгура», потому что они готовят и лекцию, и выставку очень известной белорусской художницы Галины Горовой. Среди вот этих монументальных скульптур Заира Исаковича, да, вот все-таки увидеть женские творения, такие современные способы выражения Галины Горовой. Юные посетители смогут ли найти для себя что-то интересное в рамках Ночи музеев? Довольно интересную программу вот подготовила в этом году пространство «Арт-гостиная Высокое место». Эта программа посвящена такой очень редкой, можно сказать, теме театра и сценического искусства. Там сейчас как раз-таки проходит выставка «Театральный сезон». Это световые шоу, это те же викторины, там и квесты, и лекции, вообще подготовки вот тех же спектаклей, тех же телевизионных программ, демо-классы, как же создаются эти мультипликационные фильмы. Это всегда вызывает очень большой интерес. Стагоддзе традыцыі, творчасці і натхнення прадставілі на гэтым тыдні ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Там прайшлі ўрачыстыя мерапрыемствы, прысвечаныя векавому юбілею дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1 імя Ларысы Александроўскай горада Мінска. Зараз ва установе адукацыі навучаюцца каля 800 будучых музыкантаў. Многія з іх ужо лаўрэаты рэспубліканскіх і міжнародных конкурсаў. Пазнаёмілася з імі, а таксама іх настаўнікамі наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. 100 гадоў прафесіяналізму, творчасці і любові да мастацтва. На працягу гэтага часу найстарэйшая музычная школа Мінска выхоўвае маладыя таленты, якія пасля выступаюць на буйнейшых сцэнах свету. І ў такі святочны вечар усе настаўнікі, выпускнікі і вучні сабраліся, каб павіншаваць любімую першую школу. Гісторыя дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1 імя Ларысы Александроўскай бярэ пачатак з далёкага 1926 года. З першых дзён сваёй працы установа забяспечвае высокі ўзровень падрыхтоўкі вучняў, фарміраванне ў маладых творцаў дысцыпліны і раскрыццё іх талентаў. Музыкальное искусство всегда начинается с первых 7 нот. А эти 7 нот – это первое, с чего начинается наша музыкальная школа. Конечно, значение школы, с одной стороны, кажется, это прекрасное детство, это музыкальное детское творчество. А с другой стороны, это первая возможность узнать свою будущую профессию. За векавую гісторыю з-пад крыла вопытных педагогаў выпусціліся больш за 10 тысяч музыкантаў. Сёння ж ва ўстанове навучаецца каля 800 таленавітых хлопчыкаў і дзяўчынак, сярод якіх дашкольнікі, самыя маленькія вучні школы, навучэнцы асноўных класаў, а таксама тыя юныя музыканты, якія прайшлі ўсе ступені творчай адукацыі, але жадаюць асвоіць другі інструмент. Таксама школа прапаноўвае шырокае кола аддзяленняў, дзе кожны вучань можа праявіць сябе. Хоровые коллективы прекрасные, развивается эстрадное направление, замечательная пианистическая школа, такая, знаете, когорта музыкантов, которые любят творчество, любят музыку, любят детей, взращивают их в тех традициях, которые заложены, нашей когда-то советской культурой. Пачынаючы з Міжнароднага дня музыкі, дзіцячая музычная школа мастацтва нумар 1 імя Ларысы Александроўскай ладзіць мерапрыемствы, прымеркаваныя да свайго стагоддзя. Найбольш значным з іх стала юбілейная праграма ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі, якую распачаў ансамбль віяланчэлістаў з невялікім концертом. Детки все большие молодцы, они могут как и сольно сыграть, так и, конечно, в ансамбле. Вот многие из них участвовали отдельно в конкурсах солистов. Вот. Ну и наш ансамбль непосредственно тоже участвовал неоднократно в международных, республиканских, региональных конкурсах. Асаблівае месца ў канцэрце, які прайшоў у музеі Уладзіміра Мулявіна, заняла кампазіцыя Александры Пахмутавай «Белавежская пушча». Да такога насычанага выступлення маленькія віяланчэлісты рыхтаваліся на працягу некалькіх месяцаў. В этой школе такие вот добрые учителя, и школа сама по себе такая хорошая, добрая. Но эта школа участвует на многих мероприятиях, где можно себя проявить. А мне как-то от музыки даже становится каждый раз хорошо и поднимается настроение. То есть, когда я прихожу на урок и играю, мне особое хорошее чувство внутри, радость, даже небольшая гордость за саму себя. Галоўнай жа юбілейнай падзеяй стаў маштабны канцэрт у вялікай зале філармоніі, які аб'яднаў вядучых дзеячаў мастацтваў, прафесараў, заслужаных артыстаў Рэспублікі Беларусь, кампазітараў і сапраўдных аматараў класічнай музычнай школы. Разам з творчай групай самой установы на сцэне выступілі яе выпускнікі, майстры, якія ўзначальваюць лепшыя музычныя калектывы краіны. Музыкальная школа все-таки зародила во мне действительно вот первые эти зачатки будущей профессии. И если бы не эти замечательные педагоги, я, возможно, бы и вовсе сменил бы направление своей жизни. А так это был такой импульс совершенно прекрасный, который побудил меня дальше развиваться по этой стезе. Аднак галоўнымі салістамі святочнага вечара сталі не прафесіяналы сваёй справы, а вучні, для якіх выступленне на вялікай сцэне першы крок на зорным шляху. Всегда приятно, что эти музыкальные ростки потом превращаются в огромные деревья настоящих музыкальных открытий в Беларуси. И они прославляют нашу страну, они прославляют наше музыкальное образование, которое не побоюсь сказать, одно из лучших в мире. За 100-гадовы перыяд актыўнай творчай дзейнасці дзіцячая музычная школа мастацтваў нумар 1 імя Ларысы Александроўскай стала адной з вядучых устаноў, лідарам у сферы музычнай адукацыі, у чым на гэтым культурным тыдні пераканаліся Лізавета Лапіна і Александр Шклёнскі. Часам дастаткова аднаго апавядання, каб адчуць цэлую эпоху. У гэтых гісторыях боль, сіла, каханне і падзяка. Тое, што перадаецца з пакалення ў пакаленне і застаецца з намі назаўжды. І сёння мы дзелімся менавіта такімі ўспамінамі. Дедушка у меня из-под Киева, бабушка из-под Минска. И совсем по-разному у них сложилась судьба. Они войну встретили 15-летними подростками. Дедушка вот в 43-м году, когда освобождали Украину от голода, парни просто матери их выталкивали в проходящие рядом отряды Красной Армии, потому что, ну, рассказывал, что так было голодно при оккупации, что ели, варили солому с крыши. Делали вот суп из соломы с крыши. Вот, поэтому дедушка примкнул к отряду радистов, связистов, которые восстанавливали связь в Киеве. Там река Днепр течет, и вот прокладывали кабель высокого напряжения. Это вот такой вот толщины кабель через Днепр. Огромная бухта провода. Говорит, лодка на волнах качнулась, я упал, утонул, его вытащили, полгода в госпитале. Вот. Ну и к началу 1944 года он уже там поднаврал про свой возраст и попал в учебку в Калинковиче у нас в Беларуси, водитель «Катюши». Ну и участвовал в операции по освобождению Калининграда, Кенигсберга. Вот. А бабуля попала девчонкой под раздачу после того, как белорусские партизанки подорвали гауляйтера Куба. Бабулю, как молодую здоровую девчонку, забрали в Польшу в концлагерь. Вот. И в течение нескольких месяцев был бунт в концлагере. Бабуля рассказывала, что взрослые перекинули доски через проволоку, через ограждение. Пытались бежать, их расстреляли. Вот. Но в тот момент, когда был вот этот кипиш по ловле взрослых, 7 детей успели по этой деревяшке убежать в лес. Вот. До Буга, соответственно, добежали только 2. Кто-то погиб в дороге, кого-то полицаи выдали немцам. Вот. Но бабуля со своей одной сокамерницей, с девчонкой, добежали до Буга. Они остались у польской женщины, она их приютила. И когда уже в августе 1944 года советские войска освобождали Брестскую область и переходили Буг, вот она вместе с советскими войсками, только они пошли дальше на запад, а бабуля побежала на восток домой. Гісторыя, якая гучыць павольна і глыбока. Раман Івана Мележа «Людзі на балоце» з тых твораў, дзе час цячэ разам з жыццём, а чалавек аказваецца перад вечным выбарам паміж пачуццём і абавязкам, марай і рэальнасцю. На сцэне тэатра юнага гледача на гэтым тыдні прадставілі прэм'еру паводле твора класіка беларускай літаратуры у пастаноўцы рэжысёра Тацяны Самбук. Гэта гісторыя набыла новае дыханне. Пра тое, як класіка загучала па-новаму, у рэпартажы нашага карэспандэнта Алеся Мойскага. Корч, вунь які кавалак сабе адкапіў, ля самай цагельні, а іншым дык ці пясок, ці балото. Зямлі мало, душацца людзі. Не дадуць яны перамераць, гады такія. Хто? Багацеі. Каб мне ў тым ражку, што за цагельняй, я б паказаў. Вось он, здавалася б, галоўны канфлікт рамана Івана Мележа, але ці такім яго ўбачылі пастаноўшчыкі новага спектакля? Зараз даведаемся. З гісторыі стварэння палескай хронікі і іншых кніг, а таксама з біяграфіяй Івана Паўлавіча перад паказам гледачоў пазнаёмілі супрацоўнікі цэнтралізаванай сістэмы бібліятэк горада Мінска. Першы раман з трылогіі ставілі на сцэне Купалаўскага, вядома, ён ёсць у рэпертуары палескага драматычнага тэатра ў Пінску. Вось і беларускі дзяржаўны акадэмічны тэатр юнага гледача ўзяўся за людзей на балоце. «Люди на болоте» – это школьная программа, да, поэтому и выбор пал. Хотела сделать уже какое-то после «Полочанки», которая так прогремела, и до сих пор билеты на нее разлетаются в течение часа-двух, как только появляются в продаже. Мне показалось, что действительно сделать еще один серьезный национальный проект было бы правильно с точки зрения верной политики репертуарной именно театра юного зрителя. Хаты были на острове. Востраў гэты, праўда, не кожны прызнаў бы за востраў, аб яго не плёскаліся ні марскія, ні нават азёрныя хвалі, навокал ажно гніла дрыгва ды моклі панурыя лясы. Вёска тулілася ля берага вострава. Так Іван Мележ апісвае вёску Курані, дзе адбываецца дзеянне, ці роднае Глінішча ў Хойніцкім раёне, якое стала іх правобразам, дзе нарадзіўся будучы народны пісьменнік. Сцэнаграфічна балотная мясцовасць была вырашана арыгінальна, па-новаму, рэжысёрам Таццянай Самбук. Вот это вот все, то есть это все болото, условно, люди в нем постоянно живут и постоянно утопают, и постоянно они находятся в тех условиях, в которых очень сложно выживать. То есть они там и работают, и живут, и едят, и влюбляются, вот все-все-все вот в этих таких сложных условиях. Поэтому это как общее сценографическое решение. Плюс у нас есть такое большое зеркало, красивое зеркало, которое нам дает возможность увидеть некоторые мизансцены совершенно с другого ракурса. Будзе ён бегаць у равесны? Кажуць, будзе, але, мабыць, папарваў на сабе валасы стары корч, пакуль супакоілі. Ты позайздросціш? Балото, доктар, мясцечко, наново, мабуць. Артысты тэатра юнага гледача захавалі маўленне персанажаў, якім уласцівы палескі дыялект, асаблівасці якога выкарыстоўвае і Мележ, адышлі ад літаратурнай мовы, як кажуць. Я из Витебской области, город Верхнедвинск. Учился я в Витебске вообще на хореографа, а вот закончил Академию искусств в Минске. И оканье, аканье, которое не свойственно для Витебской области, это, конечно, ну, было тяжело, непривычно, резало слух всем, но все, я так понимаю, уже под натиском режиссера, под воздействием поработали, взяли себя в руки. Конечно, ну, я надеюсь, получилось смотрибельно и хорошо на слух, восприимчиво. У спектаклі два склады, і галоўную ролю Ганны Чарнушкі выконвае як Маргарыта Кісяліта, так і Арына Саніковіч. А скажыце, вот ці ў вашым характары ёсць нешта ад Ганны Чарнушкі? Да, безусловно, я нахожу очень большое сходство в этой настойчивости, упертости, в отстаивании своих каких-то интересов и уверенности в том, что ты делаешь. Спектакль пазначаны як 16+, бо ў рамане ёсць і жорсткія моманты, якія не так проста перадаць школьнікам. І пытанне перадзелу зямлі становіцца не такім драматычным, як адносіны людзей адно да аднаго. Хто є-то? Є-то я! Ганна Тимакова! Ой, Ганна, ні світ, ні зара. Той, хто захоче прийти у театр просто так пабавіць час, скажу шчыра, гэтага ў яго не атрымаецца, таму што ён пойдзе з тэатра от з такой галавой. Таму што ён убачыць у гэтым тэатры ўсё, што можна ўбачыць. Бойкі. Нават па сакрэту скажу: гвалт. Але гэта так, нікому. Амаль нікому нічога не казаў, правда? За харэаграфію спектакля адказваў Кірыл Балтрукоў, а за музычнае афармленне Антон Смаленскі. Стаяла задача падкрэсліць у пастаноўцы як народныя матывы, простую ж песню «Зялёная вішня», так і перадаць лірызм рамана, дзе людзі шукаюць сябе ў перапынках паміж цяжкой працай на зямлі. У гэтым бачылі сапраўдны канфлікт пастаноўкі на бягучым тыдні Алесь Мойскі і Сяргей Юбко. Памяць не захоўваецца толькі ў кнігах і архіве. Яна жыве ў людзях. У іх галасах, у паўзах паміж словамі, у тым, як яны кажуць: «Мы памятаем». І мы працягваем дзяліцца сямейнымі гісторыямі, што робяць памяць жывой, бо пакуль яны гучаць, час не ўладны над імі. Для мяне 9 мая – это свята перамогі. Это святы дзень. Это дзень памяці пра тых, хто змагаўся, хто заваёўваў перамогу, хто набліжаў. Я нарадзіўся ў сям'і удзельніка Вялікай Айчыннай вайны, і не толькі Вялікай Айчыннай вайны, паходу вызваленчага ў 39 годзе, калі заходнюю Беларусь наша Чырвоная армія вызваляла, удзельніка савецка-фінляндскай вайны 40-го года. І ў сям'і партызанскай сувязной. Моя мама была партызанскай сувязной. Ее родны брат быў лётчыкам, яго збілі. Ён прабраўся ранены на радзіму, пайшоў партызаны, стаў камандзірам партызанскай разведкі, загінуў у баі з карнікамі, якія перад гэтым спалілі нашу суседнюю вёску разам з жыхарамі. 442 чалавекі, вёска Студзёнка. Наша вёска Заброддзе, Быхаўшчына, была таксама спалена, праўда, людзі вратаваліся. Таму вось я жыў у гэтым асяроддзі, сярод мужных людзей. І для маіх дзяцей, цяпер ужо ўнукаў, это таксама я імкнуся і шчаслівы, што я перадаў ім гэту павагу, эту любоў, эту пашану да. Нашых сапраўдных абаронцаў, удзельнікаў Вялікай Айчыннай вайны. Мы рады былі пазнаёміць вас з прэм'ерамі, канцэртамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.